У гонар устанаўлення святкавання сабора беларускіх святых у жаночым манастыры нараджэння Найсвяцейшай Багародзіцы святары адслужылі воскую літургію, вернікі спавядаліся і причастилися. Я пришла с крестной на праздник, ее на крестителя. Сегодня в этот праздник будем слушать службу и хор. И пойдем на крестный ход. Замечательный день, праздник, мероприятие, которое объединяет всех православных нашего города и православные семьи. Вот замечательный повод помолиться, подумать о, скажем так, вечном. Сегодня большой праздник для всех жителей Бреста и других соседних городов. Много людей собралось. Как говорится, хочется всем пожелать в этот летний день здоровья, благополучия, успехов, ну и чтобы посещали храмы. Это очень почитаемый праздник для нашей страны, потому что это праздник всех белорусских святых, и это очень важно для всех православных людей. Нягледзячы на дождж, вернікі прайшлі хрэстным ходам да свята Афанасіўскага мужчынскага манастыра, дзе быў адслужаны малебен за кафестам прападобнамучаніку Афанасію Брэсцкаму. Радуйся в сердце твоем, образ Христа, непрестанно носимый. Святкаванне сабора беларускіх святых было ўсталявана 3 красавіка 1984 года па ініцыятыве мітрапаліта Мінскага і Слуцкага Філарэта, цяпер ганаровага экзарха ўсія Беларусі. Па традыцыі свята здзяйсняецца ў 3-ю нядзелю пасля Тройцы. У гэтым годзе яно выпала на 7 ліпеня, дзень, у які штогадова адзначаецца нараджэнне Іоанна Прадцечы. Таму пасля службы ў мужчынскім манастыры святары адсвяцілі ваду, а таксама траву і кветкі вернікаў. Лічыцца, што асвячоныя расліны здабываюць адмысловую гаючую сілу. У гэты дзень трэба схадзіць у царкву, памаліцца і задумацца пра чысціню душы.